Райан Гослінг ці сярэднявечны кароль. Зараз я прачытаю вам апісанне, а пасля пакажу выяву гэтай асобы. Увесь ягоны твар выпраменьвае светласць і жыццярадаснасць. Зубы роўныя і белыя, як снег. Ягоныя валасы залацістыя і трохі віюцца над чалом. Вочы ягоныя вострыя і праніклівыя, нос добрай формы, барада рыжаватая, вусны вытанчаныя і не расцягнутыя надта шырокім ротам. Гэта спадарства Фрыдрых Барбаросса. І вось гэта ягоная прыжыццёвая выява. І я спадзяюся, што калі вы слухалі такое апісанне, вы менавіта гэта і ўяўлялі. Бо ведаеце, у чым фокус? Гэтае апісанне Фрыдрыха Барбароссы падазрэла падобнае да апісання Карла Вялікага. Большасць гісторыкаў лічыць, што вось гэтая выява Барбароссы была створаная такім чынам, каб трохі нагадваць тое, як людзі ўяўлялі Карла Вялікага. Ведаеце, справа ў тым, што калі стваралі прыжыццёвае апісанне ці выяву сярэднявечнага манарха, яна не абавязкова павінна была адлюстроўваць, як выглядае менавіта гэтая асоба. Гэта павінна было адлюстроўваць, як павінны выглядаць манарх, менавіта згодна са сваім статусам. Калі глядзець на гэта цынічна, то, вядома, гэта можна назваць проста сярэднявечнай прапагандай, а людзі, якія гэта ўсё стваралі, проста тупа хацелі падмазацца да караля. І ў гэтым таксама можа быць пэўнае зерне праўды. Але таксама трэба разумець, што сярэднявечнае мастацтва у яго і не было мэты перадаваць рэчаіснасць. У момант, калі на чалавеке ў тыя часы апыняецца карона, ён стае чымсьці большым, чым чалавек. Манарх павінны адлюстроўваць найлепшыя рысы людзей, менавіта таму, што манарх перш за ўсё гэта ідэя, а не пэўная асоба, на якой карона сядзіць у гэты момант. І ягоная функцыя як ідэя, як монарха, менавіта ў тым, каб весці сваіх падданых у рай, каб дапамагаць людзям набываць найлепшыя рысы. Таму чалавек, якому належыць гэтая функцыя, павінны адлюстроўваць усё найлепшае, што ў вас ёсць, у тым ліку ў эстэтычным сэнсе. І таму пра Фрыдрыха Барбароссу так пісалі не толькі таму, што ён сам замаўляў такія выявы сябе як прыгажуна, хоць гэта таксама была праўда. Гэта такія былі перакананні таго часу, што гэта ідэя першасная, асоба, якая адлюстроўвае ідэю, другасная. І можна праігнараваць, што там гэты індывідуум на самой справе сябе ўяўляе. Напрыклад, зубы крывыя, можна праігнараваць. У караля зубы заўжды прамыя.